дзень, сябры! Усім прывітанне! А у нас тут такі эксперимент. Паважаная Палінка, ты зараз не звычайная няня, а асістэнт навукоўца. Так, Тёма, я памятаю. Гэта ты правильно зрабіла. Цяпер пакажы, як ты умееш карыстацца навуковымі прыладамі. Ага, ну вось так. Правильно я раблю? Нормально. Бачу, што цябе можна да сур'ёзных эксперыментаў далучаць. А давай я паспрабую выканаць больш адказнае заданне. Ага. Прывітанне! Прывітанне, Буслік. У нас адказны эксперимент. Я так старалася быць падобнай на навукоўца, а атрымаўся вясёлы клоун. Клоун-недавучка. Зато і вельмі вясёлы і гучны. Ой, табе яшчэ вучыцца і вучыцца, Палінка. Добра, што я цябе ў вучаніцы ўзяў. Кожны дзень буду з табой займацца, сапраўдным навукоўцам станеш. Тёма, я з задавальненнем буду наведваць твае ўрокі. Дзённік, Паліначка, завядзеш. Я табе адзнакі выстаўляць буду. Не могу. Палінка адзнакі будзе атрымліваць. Ой, як весело. А яшчэ па паводзінах адзнаку Тёму ёй паставіць. Ой, не могу. Па паводзінах у няні Палінкі заўсёды дзесятачка, гэта ўсе ведаюць. Ой, як весело. Няня Палінка, вучаніца Тёма. Палінка, ты калі-небудзь чула, каб наш Буслік так смяяўся? Скажу табе, што не, ён хныкаць любіць. І праўда, крыўдзіцца і ліць слёзы – яго любімая справа. Я ведаю, што з нашым Буслікам. Наш Буслік праглынуў смяшынку. Як? Ой, ой, ой. Ой, ратуйся. Ой-ой-ой, справа сур'ёзная. Не будзем губляць часу, будзем Бусліка ратаваць. А давайце спачатку яго патращем, як трэба. Правильно, Тёмочка, можа смяшынка сама і выскачыць. Ой, ой, поставьте меня. Ой, я казытна. Ой. Ой, наш план не спрацаваў. Не спрацаваў. Смяшынка працягвае казытаць Бусліка. Не могу. Ратуйте меня. Хутчэй выганяйте гэту казачку смяшынку. Палінка, у цябе ёсць прапановы па выратаванні Бусліка? Буслік, Ой, не могу. папі трошачкі вады. Павінна дапамагчы. Ой, як смешно. На папі яшчэ вады. Здаецца, твоя смяшынка на нас з Палінкай пераскочыла. Толькі ад мяне не адчапілася. Мне вельмі весело і хочацца смяяцца. Няня Палінка, а што калі смяшынка так і будзе ўвесь час сядзець у Бусліка? Ой, не хочу. Зрабіце што-небудзь, калі ласка, каб яна хутчэй выскачыла. Буслік, паспрабуй паскакаць як мора вышэй. А давайте 3-4. Только и выскочите разом со мной, добра? Атрымалася сапраўднае спаборніцтва. Вельмі вясёлае. Твой настрой і нам перадаўся. А з добрым настроем любая справа лягчэй, цікавей атрымліваецца. А яшчэ лепш, калі робіш якую-небудзь справу сябрамі. А со смяшынкой что рабіць, калі яна пачне мяне колоть і казытаць? Не хвалюйся, мы з Тёмам трошки пожартавалі. Як так? Прыглынуў смяшынку, кажа пра таго, хто смяецца і не можа супыніцца. Ой, а я, здаецца, і не смяюся ўжо. А настрой у цябе не сапсаваўся? Зусім не, настрой у мяне цудоўны. І ў нас з Тёмам таксама. А зараз давайте глядзець цікавы мультфільм. Давайте. Мультфільм. А
А цяпер самы час развітвацца, мыць тварыкі, чысціць зубкі і бегчы ў ложачкі. І сёння мы ўбачым вельмі цікавыя і вясёлыя сны. Добраноч, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.